7 дзён выпаўзаў і яго ўратавала НРК. Вось як працуе гэтая самая кілзона. Такое бывае, што іх групы заходзяць даволі такі глыбок у тыл, але потым іх знаходзяць і знішчаюць. Што такое кілзона? Чаму яна пашыраецца? Тэрмін кілзона ў наш абіход вайшоў у мінулым годзе, калі не толькі Украіна, але ўжо і Расія стала актыўна выкарыстоўваць дроны, калі FPV пачалі летаць ужо не на 5-10 кіламетраў, а на все 20-30. То бок, як раней гэта выглядала? Пазіцыя, побач яшчэ пазіцыя, побач яшчэ пазіцыя. Я памятаю, напрыклад, у 23-м годзе ты заязджаеш в пасадку, FPV тады толькі пачыналі выкарыстоўваць мы, расейцы пра іх яшчэ ведалі, што яны іх забіваюць, але яшчэ не выкарыстоўвалі. Як гэта выглядала? Знаходзіцца ваша пазіцыя, побач яшчэ. Зараз гэта немагчыма. Чаму? Таму што FPV-дроны і FPV-літакі, яны проста ўсё знішчаюць. Такой шчыльнасці пазіцыі ўжо не існуе. Як раней гэта было, што ты можаш там спакойна тусавацца на вуліцы, напрыклад, калі ты мінамётнік, то зараз ввогуле з мінамётам працаваць амаль немагчыма. Вось, таму што нават зараз зачыненай, то бок з-пад зямлі працаваць з любой артылерыяй, гэта велізарная загроза. І гэта даволі такі сильна мяняе вайну. Вось. І ўжо як зразумела, танкі не так выкарыстоўваюцца, як раней, таму што велізарны танк можа быць лёгка спалены некалькімі FPV-шкамі. Пазіцыі ставяцца на вялікай адлегласці да адной. Байцы, па сутнасці, проста зарываюцца ў зямлю і не выходзяць туды без неабходнасці, наверх. І тое ж самае з артылерыяй. Там 82-й, 60-й мінамёт, нават ужо 120-й амаль не выкарыстоўваюць. І гэта не галоўная праблема. Галоўная праблема кілзоны — гэта тое, што дужа ускладнена лагістыка. Даволі такі просты прыклад. Недавно на канале палка Каліноўскага выйшла відэо, як мы забіралі групу 300-х з адной прыфрантавой вёскі. Літаральна у канцы мінулага года я ў гэту вёску прыязджаў ледзьве не на сігарэце. Сёння гэта небяспечнае месца, ехаць куды можна толькі у дужа кепскую пагоду. Вось. І, шчыра кажучы, не кожны адважыцца туды паехаць. Таму, напрыклад, пехота звычайна заходзіць нагамі, і зараз не толькі пехота. Хлопцы-бэпэлашнікі ідуць па 5-7 кіламетраў да сваіх пазіцый. Вось. І гэта дужа все ускладняецца. Тое, што раней рабілась літаральна за гадзіну, ты прыгаеш в машыну, даезжаеш да кропкі, выгружаешся, мяняешся, зараз гэта расцягваецца на гадзіны, а то і дні. Вось. Праз тое, што дабірацца да пазіцыі зараз дужа небяспечна. Некаторыя групы проста вырашаюць не ратироваться даволі такі доўгі час. Оттуда ўсе гэтыя гісторыі пра 120 дзён на пазіцыі і гэтак далей. Тут не толькі праблема ў тым, што не хапае людзей, тут яшчэ і вялікая праблема ў тым, што знаходзіцца на пазіцыях і нават весці там нейкі час ад часу бой з акупантамі менш небяспечна, чым лагістычныя эти задачы па перавозкі чагосьці. Вялікую працу зараз робяць НРК робяць. На НРКшках, па суці, ўсё дастаўляецца, тому што, зразумела, група, якая заходзіць на назе 5-10, можа 15 кіламетраў, яна не можа взяць з сабой ўсё, што патрэбна, як гэта было раней. Што вы з тачкі выгрузілі, 2 раза схадзілі, ўсё занеслі. То зараз, звычайна, людзі заходзяць на назе, а потым ужо НРК прывозяць ім генератары, дроны, ежу, воду. Таксама дастаўка вады робіцца тымі ж самымі дронамі. Вялікімі дронамі-бомберамі, FPV-шкамі. Нават даходзіць да таго, што FPV-шку адпраўляюць замест БЧ вешаюць
невялічкі запас вады ежы адпраўляюць хлопцам на пярэдні край. Собственно, вось як працуе гэтая самая кілзона. Чаму апошнім часам ратацыі адбываюцца з цяжкасцямі? Сітуацыя даволі такі простая. Тая адлегласць, якую раней лёгка можна было пераадолеваць на пікапах, то зараз ты асоба гэтага не зробіш, таму што велізарная верагоднасць таго, што пікап будзе знішчаны. Вось. У пешых ваяроў ёсць большая верагоднасць дабрацца да пазіцыі, таму што зараз ввогуле дужа файнае надвор'е, зялёныя пасадкі, там, дзе яны яшчэ засталіся, таму што бываюць такія пасадкі, дзе ўжо 2 разорваных куща, дзе і схавацца няма дзе. І гэта дае магчымасць людзям ножкамі даходзіць да пазіцыі. Зразумела, што до пазіцый, якія знаходзяцца в 5, 10, 15 кіламетрах от больш-менш бяспечных лакацый, куды яшчэ даязджае транспарт, туды, цяжка дайсці, цяжка выйсці. Таму зразумела, што нашмат прасцей адправіць чалавека туды дзён на 30. Вось. 10 там людзей больш сядзяць. У беларусаў я ведаю, што рэкорд каля 60 дзён был. Гэта не ў палку Каліноўскага, проста ў аднаго з нашых былых пабрацімаў, які ў іншым падроздзеле. Вот так людзі працуюць у такім фармаце, на жаль, зараз. Таму што нашмат больш бяспечна для іх застацца будзе на пазіцыі, чым проста адпраўляць за імі пікапы і так далей. Выключэнне, літаральна выпадкі, калі цяжкія 300-е, якіх інакш эвакуіраваць не атрымаецца, і калі дрэннае надвор'е. Зараз звычайна, если робяцца ратацыі, гэта альбо зліва, гэта альбо моцны туман, абіраюць вось штосьці падобнае па надвор'ю. Зімой, зразумела, снегапад. Таму што у такіх пагодных умовах дроны бачаць куды горш, часта нават і падняцца не могуць, і гэта павялічвае шанец на тое, што група выжыве. У сітуацыі, калі сядзіш на пазіцыі ў 2 разы болей, чым рыхтаваўся, што дапамагае? Мне зараз на самай справе цяжка адказаць на гэтае пытанне, таму што мой рэкорд гэта 16 дзён на пазіцыі, і то гэта было яшчэ на пачатку 24-го, калі так не стаяла остра праблема з дронамі, і праблема проста была ў тым, што ў нашай групе не хапала людзей, і каб іншыя маглі раціравацца, я проста заставаўся ўвесь час на пазіцыі. Вось. Ехал туды, дарэчы, на 8. Сітуацыі, калі мы затрымлівались па размінаванні і так далей, яны таксама былі, але гэта нельга параўноўваць з тым, што хлопцы там сядзяць па 30 і больш дзён. Звычайна кожны разважаецца як можа. Я ведаю, што шмат хто з хлопцаў, напрыклад, выкарыстоўваюць, бяруць з сабой на пазіцыі розныя партатыўныя ігравыя кансолі, аля, напэўна, самае распаўсюджанае это Nintendo Switch і Steam Deck. Сам так некалькі разоў рабіў, але кожны раз хваляваўся, што вдруг яна згарыць, яна ж каштуе $500. Зараз уже, напэўна, было. Напрыклад, калі мы сидзелі доўга на мінамётных пазіцыях у 24-м годзе, то хлопцы в шахматы гралі. Вось, па сетцы. Дуже смешна было. Плюс некаторыя людзі, такія больш творчыя, займаюцца, напрыклад, малююць на планшетах. То бок, гэта адна з прычын, чаму ў краіне зараз такі бум розных мілітары брэндаў, таму што хлопец сядзіць на пазіцыі з планшетам, малюет у графічных розных прылажэннях, вось, і потым робіць нейкі свой брэнд. Цікава. Некаторыя, крайні раз я ездзіў з хлопцамі не на дуже доўгі час, вось, адзін хлопец проста большую частку часу праводзіў у размовах са сваёй жонкай. Вось. У людзей дуже розныя нейкія спосабы, каб скаратаць гэты час. Ці адбываюцца наземныя баі? Ці вайна ўжо цалкам стала вайной дронаў? На жаль, рабатызацыя яшчэ не дайшла той кропкі, калі роботы будуць знішчаць акупантаў. Без пехоты на пераднім краю нічога не будзе. Вось. І
зараз дроны знішчаюць лагістыку, дроны могуць знішчаць пазіцыі БПЛАшнікаў на другой лініі, дроны могуць знішчаць і нават на пярэднім краю там нейкія пазіцыі, могуць рабіць мініраванне, могуць нават НРК страляць з кулямёта па пазіцыям праціўніка. Але, на жаль, мы яшчэ не ў той фазе, калі робот зможа прыйсці, заняць пазіцыю і ўтрымліваць яе. Хаця, наколькі я ведаю, в Украіне ўжо былі выпадкі, калі НРК брало і палонных, і нават і пазіцыі захоплівалі. Вот. Вся самая цяжкая праца, яна ляжыць на плечах пехоты. І тут нічога ў гэтым плане не змянілася. Наколькі з'яўленне НРК змяніла працу медыкаў? НРК зараз робіць усё. Вот, потому что если сгорит НРКшка, ну окей, а если по дороге сгорит машина еще як минимум с 2 людьми, ну это куды горш. Вот. И шмат дзе НРК отправляюць як такие эвакуационные, як такі засаб апошняга шанса. Калі чалавек в складаным стане, і каб не рызыкаваць жыццём іншых, вось гэтыя людзі, гэтыя роботы едуць ратаваць людзей. Вось. У меня есть знаёмыя украінцы, якія былі ўратованы. У меня есть знаёмы хлопец, который 7 дзён выпалзал, і яго ўратавала НРК менавіта. Потому что так, ну, ніхто не мог туда уже за ім прыехаць. Вось. Он дополз до кропкі, куды даехала НРК, і яно яго ўратавала. То бок яны дуже моцна змянілі зараз сітуацыю. Чаму лінія фронту амаль не рухаецца? Ну, на самай справе яна рухаецца, на жаль. Вось. Апошнім часам яна часцей рухаецца з нашага боку, вось, у бок акупантаў, але чаму так адбываецца? Таму што ніхто не можа прайти гэтую сцену дрону. Все. Як бы у нас есть з гэтым складанасці, у іх есть з гэтым складанасці. Яны спрабуюць гэтыя складанасці вырашыць такім чынам, як, ну, вырашалі раней мяснымі штурмамі. З таго, што я чытаю зараз і бачу, то колькасць гэтых штурмаў, ну, зменшылася. Вось. Рускія зараз часцей спрабуюць адпраўляць маленькія групы, якія проста прасачваюцца у глыб нашых пазіцый і потым уступаюць у баі з БПЛАшнікамі, час ад часу там нават з мінамётнікамі, артылерыстамі. То бок, да, такое бывае, што іх групы заходзяць даволі такі глыбока у тыл, вось, але потым іх знаходзяць і знішчаюць. І у іх у мінулым годзе на Донецкам накірунку нават атрымалася даволі такі там в раёне недалёка ад Пакровска далёка зайсці, але іх абрэзалі, знішчылі ўсё. Вось. І проста ніхто не можа прайсці, ні яны, ні мы. Якія перавагі мае Расія, а якія Украіна? Перавагі расійскага боку, ну, тут все даволі такі проста на самай справе. Колькасць рэсурсаў, як тэхнічных, так і чалавечых. Вось. І на самай справе, мне падаецца, на гэтым перавагі іх збольшага і скончылись. Вось. Казаць, што яны там ідыёты, ванькі-дурачкі, як з гэтага жартавалі у 22-м, напэўна, яшчэ трохі ў 23-м, ну, канечне, не. Вот. Тыя ж дроны на оптыкі першыя яны пачалі выкарыстоўваць. Але, ну, у них, ну, бачна, што по развіццю тэхналогій яны все ж таки адстаюць ад Украіны. Вось. Ну, якія перавагі Украіны? Тут все даволі такі проста і зразумела. Гэта тэхнічная перавага, гэта дапамога заходніх саюзнікаў, у якіх ужо былі некаторыя цікавыя тэхналагічныя рашэнні, якія зараз выкарыстоўваюць на фронте. Таксама перавага ў тым, што ў нас не такая цэнтралізаваная вертыкальная сістэма прыняцця рашэнняў в арміі, як у іх. Вось, таму што ў іх, щоб штосьці зрабіць, трэба атрымаць там прямой наказ ад свайго камандыра. Тут же все ж таки больш на нізкім уровні прыняцця рашэння такое дэцэнтралізаванае. Ці магчыма скончыць вайну да зімы, як хоча Зеленскі? Шчыра кажучы, я і тыя мои пабрацімы, з якімі
я на гэтую тэму размаўляў, все мы думаем, што вайна яшчэ на доўгі час. Мне падаецца, што з нашымі ворагамі, на жаль, ну, нейкія рацыянальныя прыняцці рашэння не працуюць увогуле. Вось. Там можна ўбіць пол іх насельніцтва, зруйнаваць эканоміку, тыя персоны, персона маленькая такая, якая прымае рашэнне, яна будзе тупаць ножкамі і крычаць: «Верніце імперыю!» Вот. Але хацелось бы, канешне, каб вайна хутчэй скончылася. Бо я шчыра стаміўся, мяне задалбала. Якія цяпер асноўныя патрэбы ва ўкраінскіх вайскоўцаў? Чаго сапраўды не хапае, гэта людзей. Таму што, на жаль, былі пэўныя праблемы з мабілізацыяй, і, напэўна, існуюць зараз, казаць не буду, асабліва пра гэта. Вось. Шмат тых людзей, якія самастойна прыходзілі ў войск на пачатку, яны альбо ўжо не ў стане ваяваць, альбо загінулі. Шмат хто меў такую магчымасць, спісаўся. Вось, таму што людзі стамляюцца за такі доўгі час. Гэта на самай справе самая асноўная, я лічу, патрэба і праблема, якая існуе.